Побач з Пескамі, панове, ёсць вёсачка Вайцяшын. І вось тут стварылі музейчык. Ну, як кажуць, музей на ўсіх. І на Пескі, і на Вайцяшын, і на іншыя тут вёсачкі. Цудоўны музейчык, я вам скажу. Тут ёсць усё. Усё, чым карысталіся мясцовыя жыхары. Шмат розных рэчаў. Але ёсць вельмі цікавыя рэчы. І вось такія, як гэтая сумачка, яна называецца вярэнька. І вось такой сумачкаю мясцовыя дзяўчаты такія, яны хадзілі да тэатру пана Пуслоўскага. Мясцовыя сялянскія дзяўчаты з такімі сумачкамі. Вось у такіх ботиках. Гэта такія ботики былі шнуроўкі. А гэта такія ботики румынкі зваліся. А нам доўгі час сказалі, што беларусы, яны хадзілі толькі ў лаптях ды з торбамі жабрацкімі.
Дякую.